Вітаю, сябры! Калі вы думаеце, што гульні не могуць вас напужаць, то прыйшоў час пазнаёміцца з адкрыццём 2008 года, якое нечакана здолела схапіць геймера за глытку і не адпускаць да апошняй хвіліны. Наліце сабе гарбаткі з рамонкам ці накапайце валер'янкі, а я распавяду вам з самымі нахабнымі спойлерамі, пра што быў Dead Space. Праз 500 год, па думках распрацоўшчыкаў гульні, чалавецтва ўжо ваўсю лётае па космасе і з дапамогай велізарных караблёў-трыбушальнікаў здабываюць каштоўныя рэсурсы з іншых планет і астэроідаў. Дарэчы, тут, як і шмат яшчэ дзе, усе праблемы пачынаюцца ці з пачаткам здабычы новых выкапняў, ці з іх сканчэннем. На адзін з такіх пад назвай Ішымура, што здабывае рэсурсы з планеты Эгіда-7, вылятае невялічкая каманда. Па-першае, з Ішымурай знікла сувязь. Трэба разабрацца, чаму. І па-другое, наш герой, просты інжынер Айзек Кларк, атрымаў незразумелае відэапаведамленне ад сваёй дзяўчыны, што там працуе. Дарэчы, яго імя ўтворана ад двух выбітных пісьменнікаў-фантастаў Айзека Азімова і Артура Кларка. Разам з намі лятуць Кендра, гэта мясцовая айцішніца, часцяком вельмі душны персанаж, і Хэммонд, які тут за капітана і расавую разнастайнасць. Ёсць яшчэ нейкі Джон Рэмба і кітаец, але яны доўга не пражывуць. Ужо спачатку ўсё пайшло не па плану. Карабель жахнула нейкая камянюка, і мы прыгожа без тармазоў уляцелі ў самую Ішымуру. На базе нікога няма, праз амаль касмічную цішыню не чуваць тых тысяч чалавек, якія тут павінны быць. Праходзячы цераз адзін з тэрміналаў, сустракаемся з новымі жыхарамі станцыі, нейкімі жахлівымі істотамі, якія без разбору пачынаюць крышыць нашу каманду на халаднік. Без нічога, у старэнькім інжынерным касцюме даім па тапках ад спакушанай намі паскуды знаходзім адзін з сімвалаў гэтай гульні – плазменны разак. Інструмент для здабычы рэсурсаў мясцовымі шахцёрамі пераўтвараецца ў смяротную зброю, як і іншыя працоўныя прыстасаванні, якія тут можна знайсці, той жа турбарэз ці кляпальны малаток. Такім чынам, як бы падкрэсліваю тое, што наш герой па сваёй прафесіі далёкі ад гэтых усіх баявых разборкаў і змагаецца з тым у руках, што трапіла на вочы. І гэтымі прыстасаваннямі мы пачынаем адсякаць ногі ды рукі тым мярзоццям. Таму яшчэ, што гэта самае слабае іх месца. Яшчэ не зразумеўшы памер праблемы, наша каманда, паразбягаўшыся па ўсяму караблю, намагаецца вярнуць да жыцця пасудзіну, на якой сюды прыляцелі. Але цераз некаторы час тыя мары ўзрываюцца разам з ёю. Зразумела, дзякуючы тым самым чалавекападобным стварэнням. Цяпер з лятаючых сродкаў у нас ёсць толькі Ішымура, якая, выяўляецца, уже доўгі час ідзе па скарачаючай арбіце і хутка проста лясніца аб планету. Для кіравання караблём трэба ж капітан, але ж ён даўно ўжо як нябожчык, а коды доступа могуць быць на яго асабістым касцюме ў трупярні. Трэба знайсці гэты труп. Па дарозе праз розныя відэа і гуказапісы пачынаем раскрываць перад гісторыю. Да гэтага ў калоніі на планеце Эгіда-7 знайшлі нейкі абеліск. І па меркаванні мясцовага доктара Кейна за яго людзі пачалі паводзіць сябе агрэсіўна і забіваць адзін аднаго. Таму трэба ўвесці каранцін. Масачкі там насіць, банкі ставіць, ды ёдную сетку. Але некаторыя супрацоўнікі карабля, той же капітан ці новы сюжэтны персанаж доктар Мерсер, чамусьці з павагай ставіцца і да абеліску, і да некраморфаў, так завуцца істоты, з якімі мы сустракаліся. І таму цераз некаторы час пад іх кіраўніцтвам той абеліск даставілі на Ішымуру. Гэта гульня можа пужаць сваімі скрымерамі, рэзкімі з'яўленнямі монстраў, але ж лепей усяго яна ўмее трымаць трывогу, пачуцце, што хутка нешта адбудзецца. Вы будзеце часта лавіць сябе на думцы, каб хутчэй ўжо ўсё тут скончылася, бо цяжкавата доўгі час знаходзіцца ў напружаным стане. Як толькі вам пачне здавацца, што вы да ўсяго гатовы і звыкліся да гульні, то паверце, яна прымусіць вас здрыгануцца перад маніторам ужо ў наступныя хвіліны. Адсутнасць відавочнага інтэрфейса ўжо ад пачатку дапамагае паглыбленню атмасферу гульні. Ідзе спроба разбурыць тую самую чацвёртую сцяну, якая адказвае за веру ў тое, што адбываецца. Паміж гульцом і тым, што на экране няма нічога, што б яго аддзяляла ад распаўсюджанага навокал страху. Мы не бачым звычайных палосак здароўя, патронаў ці мапы. Уся патрэбная інфармацыя напрост перад вачыма ці з'явіцца ў лагічным і адпаведным рэалізму выглядзе, са зніжкай на 26 стагоддзе, зразумела. То бок інвентар выглядае як усплываючае меню праектара сістэмы інжынернага касцюма. Здароўе ў індыкатарах ззаду на спіне, а колькасць зарадаў зброі непасрэдна на самой зброі. Айзек здолее спачатку запусціць і рухавікі карабля, каб вывесці яго з крутога піке, а потым яшчэ і расстраляць морду
флора астэроідаў, якія трапіліся нам на шляху да выратавання ад прыцяжэння планеты Эгіда-7. У цёмных калідорах Ішымуры наш інжынер нарэшце чуе, а потым і на некалькі секунд бачыць сваю дзяўчыну, Ніколь. Але яна кажа незразумелая: «Айзек, зрабі нас адзіным», і знікае. Не тое, што хочаш пачуць ад сваёй дзяўчынкі пасля доўгага раставання. Дарэчы, капітан карабля, што высветлілася з відэазапіса, быў забіты доктарам Кейнам, абвінаваціўшым яго, што яны тут усе фанацікі і паехалі кукухай. Каманда яго арыштавала, але ён працягваў шукаць шляхі, каб вярнуць абеліск на планету і спыніць гэтую эпідэмію. А тыя некраморфы — такая форма жыцця, якая перабудоўвае памерлыя арганізмы і прымушае іх варушыцца і шукаць новыя целы. І палова супрацоўнікаў Ішымуры і калоніі на Эгідзе ім чамусьці пакланяюцца. Зразумела, на запуску рухавіка карабля прыгоды не скончацца. Кендра кажа, што нешта травіць паветра, і ў нас тут хутка скончыцца кісларод. Той жа Хэмонд ужо моцна атруціўся, таму трэба пазбавіцца ад гэнага нешта. У адным з пакояў мы трапляем на другога доктара, Мерсера. Ён выяўляецца канчаткова звар'яцелы. Праводзіў тут эксперыменты, кажа пра новую будучыню чалавецтва, нейкі разум рою, да якога трэба далучыцца, перараджэнне і ўсе гэтыя незразумелыя штукі, што мы чулі ад дзесяткаў іншых злодзеяў у кіно і гульнях. Гэты доктар вызваляе буйнога некраморфа, якога нельга забіць. Тая падлюка рэгенеруе наўпрост на вачах, быццам белакулы жахнула. І тут толькі адзін шлях — бегчы. Тым нешта, што труціла паветра, з'явілася велізарная паскудзіна са шчупальцамі, але супраць паспыталага ўжо шмат што інжынера ёй не выстаяць. Кендра, наша айцішніца, прапаноўвае запусціць маяк, каб пашукаць каго нам на дапамогу, і па дарозе да яго мы сустракаем Ніколь. Тая нам нават дапамагае, але яна на другім баку ад прорвы, і трэба знайсці іншы шлях. Наш сігнал ловіць баявы карабль, але разам з сігналам яны падбіраюць і капсулу, якую на пачатку гульні яшчэ даўно разам з некраморфам унутры адстрэліў Хэмонд. Гэта ён так тады вырашыў разабрацца з монстрам, на якога проста не хапіла патронаў. Ну, зараз вам адразу стала зразумела, што адбылося на тым ваенным караблі, калі яны адчынілі дзверы капсулы. Ну а сам карабль на поўнай хуткасці ўляцеў у Ішымуру. Дапамаглі, дык дапамаглі, канешне. Тут з'яўляецца Хэмонд, які ўсё ж не памёр, і кажа, што на тым ваенным караблі такая зброя, што яны, пэўна, не выпадкова тут побач валандаліся. І сапраўды, дакументы пацвердзілі яго падазрэнні. Карабль ляцеў сюды, каб разнесці Ішымуру на часткі і не даць эпідэміі распаўсюдзіцца. Ды ўвогуле даведаемся, што тут адбываецца. 200 год таму на зямлі знайшлі той самы абеліск. Але ўрад паспрабаваў схаваць яго. Адзін мужык пра яго даведаўся, падняў шуміху, стварыў рэлігію, юніталогію. Быццам той абеліск можа дараваць бясконцае жыццё, і шмат хто за ім пайшоў. На Ішымуры большасць супрацоўнікаў, уключаючы таго ж капітана, доктара Мерсера, ён, дарэчы, прынясе сябе ў ахвяру і таксама стане некраморфам. Усе яны былі юнітолагамі і ляцелі сюды якраз з мэтай дастаць ужо іншы абеліск, другі па ліку, і паказаць усяму свету, маўляў, глядзіце, урад нам лжэ, яны існуюць. Але гэты другі абеліск, ён не сапраўдны, а зробленая людзьмі копія першага, прывезеная на гэту планету, каб тут спакойна ладзіць над ёй эксперыменты. Доктар Кайн, што быў супраць, выяўляецца жывы і выходзіць з намі на сувязь. Кажа, трэба вярнуць абеліск на планету, бо ён там нешта запечатваў, і нельга, каб яно адтуль вылезла. Але нас чакае паварот сюжэту. Па-першае, памірае Хэмонд ад лапаў монстра. Кайна таксама забіваюць. Кендра, яна з'яўляецца агентам ураду зямлі, і той абеліск трэба было вывесці з планеты на тым самым ваенным караблі, які мы выпадкова знішчылі. Таму яна хапае човен, скрадае манумент і разам з ім бяжыць з карабля. Тут усе падзеі пачынаюць разгортвацца з павялічанай хуткасцю. З'яўляецца Ніколь. На абдымкі часу няма, трэба ж тую камянюку вярнуць разам з човенам, што з дапамогай захопаў і робім, а самі ляцім на Эгіду-7. Кендра, што паспела катапультавацца таксама тут і расплюшчвае Айзеку вочы, паказаўшы тое самае відэа ад Ніколь з пачатку гульні, только полностью. Там бачна, што яна сябе забіла і просіць выбачэння. А тая сяброўка, якую мы бачылі, якая была ўсю гульню на караблі, галюцынацыі выкліканыя абеліскам. Але і Кендры жыць засталося няшмат. На паверхню вылезла тое самае нешта, што было апячатана абеліскам. Разум рою. Велізарнейшы некраморф, які перад боем з Айзекам раструшчвае нашу былую супрацоўніцу Кендру, а потым намагаецца гэта зрабіць і з намі. Босс пераможаны, човен запушчаны і Айзек нарэшце выратоўваецца з гэтага пекла.
ці не. Гэта адна з лепшых гульняў survival horror па-першае і пра космас па-другое. Для таго, каб напоўніцца гэтай атмасферай, можаце пасля праходжання паглядзець такія фільмы, як «Чужы» ці нешта. Яны добра адпавядаюць таму настрою, які намагаліся перадаць распрацоўшчыкі. Калі паспрабуеце пагуляць, то рабіце гэта ўвечары ці ноччу ў навушніках, ды пастаўце ўзровень складанасці не ніжэй сярэдняга. Раю, тады вы адчуеце, што такое па-сапраўднаму папацець. Рэмейк гульні, а я, як разумею, гэта не проста рэмастарыт, калі нацягваюць новыя палігоны на мадэлькі, а дакладна нешта перарабляюць, выйдзе ў свет 27 студзеня 2023 года. Можаце, канешне, пачакаць. Дзякуй вялікі за прагляды, каменты і моцную актыўнасць да відэа. Напішыце ніжэй пра вашы ўражанні ад Dead Space і якія гульні напужалі вас больш. Чакаю на вашай гісторыі. Дзякуй дзеду Алексею за дапамогу. Дзякуй шляхце, што падтрымлівае праект на Patreon, і дзякуй кожнаму за тое, што шарыце відэа і паказваеце яго сябрам і знаёмым, бо YouTube дрэнна працуе з алгарытмамі на беларускай і толькі вашымі высілкамі новыя відэа трапляюць да новых гледачоў. З вамі быў Рудзі. Усіх і кожнага абдымаю і да новых сустрэч.